Вітаецца. Будзем сёння працаваць розныя навіны, якія адбыліся за дзень. Сёння шмат навінаў. Мы сёння такія ўжо падзамучаныя, але вельмі ўматываваныя. Вось, так што чакаем, калі пазбіраецца крышачку народу для таго, каб пачаць распавядаць, як сёння прайшоў наш студзеньскі дзень. Так, пакуль вы збіраецеся, давайце я па крышачку пагляджу, ці я распаўсюдзіла інфармацыю, вітаначкі, ці я распаўсюдзіла інфармацыю па суполачках, таму што гэта зазвычай мой касячок, што я спачатку запрашаю людзей, а потым забываю, што я не распаўсюдзіла стрымчанскі. Вітаначкі, вітаначкі. Патрапілася. Так. Я сёння вельмі замучаная, прабачце мне, калі ласка. Вось проста рэальна замучаная, але я толькі што такой касяк быў, зараз распавяду. Мне пашчасціла, што я ў сваёй блогерскай дзейнасці магу сабе дазволіць быць такой, якая я ёсць, і не прыдумаць, што я нейкая лепшая альбо горшая. Толькі што размаўляла за сваім сябрам, сваім аднапартыйцам, карацей. Ну і мы там нешта бугагашкі з ім улаштавалі. І карацей, я такая разумная, замест таго, глядзіш, куды пішаш, і я замест таго, каб яму ў прыват напісаць, закінула ўсё ў агульны чат. Мне Женя піша, што ты ў агульным чаце там? А я распавядаю, як я спаць хачу, а я наелася, не магу заснуць. Карацей, мы так рагаталі, толькі што гэта быў сюр. Прыйшлося выдаліць паведамленне, таму што я там крыху мацюкалася, а на партыйных чатах сувора забаронена матюкацца. Карацей, толькі што была бугагашка. Гэта да таго, што ў якім стане моя галава зараз. Абсалютна не варыць, але, ведаеце, яшчэ такой драйв за дзень прысутнічае, што патрэбна абавязкова падзяліцца вось гэтай пазітыўнай інфармацыяй. І распавяду сёння яшчэ адну цікавую штуку, таму што мне мае сябры літаральна учора ўвесь дзень казалі, што Хелен, калі ласка, распавядай гэтай гісторыі, таму што гэта патрэбна нашым ваярам, гэта патрэбна тым, хто там знаходзіцца з людзьмі, у каго цяжкія. Карацей, сёння будзе цікава. Зараз крышачку пасабіраемся, таму што я ведаю, што зазвычай першыя 5 хвілін гэта такі вакуум абсалютна інфармацыйны. З тэлефона, я таксама з тэлефона, у мяне сёння ўжо няма сілаў проста ісці з ноутбука і ставіць нейкія відэа, нейкія прэв'юхі, нічога не хачу сёння. Я ўжо ўсё, сёння свой дзень адпрацавала па поўнай праграме, што называецца. Пачну, напэўна, колькі у нас тут ужо мы ідзем у эфіры? 3 хвіліны, яшчэ мала, трэба 5 хвілін чакаць заўсёды. Запішу галасавое, не гарыць. Адкажаш, як будзеш час. Добрачка. Добрага этара, дзякуй шчыра. Давайце крышачку пазбіраемся. Я ведаю, што міжнародныя грамады зараз пацягнуцца, мае паплечнікі, таму што сёння заняты ўсе былі літаральна. Хто там адсочвае навіны, бачылі, што мы сёння зрабілі дзень. Усім навасным, усе СМІ нас сёння пісалі. Зараз буду распавядаць, як працуюць нашы беларускія СМІ. Гэта проста атас, таму што фінансаванне, гляджу, падрэзалі, пачынаецца ныццё. І я лічу неабходным проста не хейціць, не абражаць нікога, але патлумачыць, што адбываецца, таму што вельмі шмат пытанняў вынікае і ў маіх паплечнікаў, у тыльніку. Мы сёння шмат, дарэчы, абмяркоўвалі, што адбываецца ў інфаполе. Вось. І я брала кансультацыю, мяне бралі кансультацыю, тому гэта такая была абаюдная гісторыя ў два бакі. Вось, і прыйшлі да высновы ўсё ж такі, што зараз будзе, ведаеце, такі тэктанічныя будуць разборкі па ўсім свеце. Адпаведна, мы, як адна з краінаў вельмі вядомых, патрапляем у гэтыя разборкі. Гэта называецца крапка біфуркацыі. Калі мне паяснялі, мне тлумачылі, што гэта вось калі як мясарубка перамалавае ўсё і нешта новае мусіць паявіцца. Ось, вельмі цікава, таму што шмат і маіх сяброў блогераў, і СМІ, якім мне там нават руку не хочацца ціснуць, усе літаральна пішуць пра тое, што цяжка будзе, нам ого-го, нам афігеть не встаць, як будзе капец. Шчыра кажу, міма касы ў нас праходзіць, таму што народная грамада, вось колькі мы існуем на ўласныя кошты, то бок нас гэта гісторыя ўвогуле ніяк не тычыцца. Максімум, што нам маглі разануць, гэта нашыя паездкі ў рознага кшталту
еўрапарламенты, але зноўку, як паказвае практыка, мы гэта ўсё на сваіх плечах вывозім, то бок мы ўсё роўно выязныя і мы не залежым ад прамога фінансавання, ад грантавай падтрымкі, то бок мы на гэтых голках ніколі не сидзелі і дзякуй Богу, я вам шчыра кажу, вось сёння шмат будзем пра Мікалая Статкевіча размаўляць. У мяне такая весёленькая, бачыце, я замяніла сабе на добры настрой, чорную прыбрала, замяніла сабе падушку на нешта больш весёлае. Вот утром расплюшчваеш вока, оп, а у цябе сонейка пад галавой. Шмат сёння пра Мікалая Статкевіча будзем размаўляць, і вось Мікалай Статкевіч, ён заўсёды нам казаў, што калі вы незалежны, вы можаце дазволіць сабе абсалютна ўсё. Як толькі вас пачынаюць мінімальна фінансіраваць, вы аўтаматычна стаеце залежнымі ад меркавання таго, хто вам дае грошы. Таму што яго наступны крок будзе абмежаванне вас у гэтых грошах, калі вы адмаўляецеся выконваць яго ўмовы. Вось, і у яго заўсёды была прынцыповая пазіцыя, і мы яе датрымліваемся дагэтуль, што мы не заходзім у поле, дзе намі можна кіраваць. Абсалютна. То бок я як незалежная актывістка, я як незалежны палітык, я як незалежная Хелен Мінская магу дазволіць сабе рознага кшталту выказванні, якія могуць быць падкаторыя непапулярныя там, альбо яны носяць нейкі характар, якой не ўсеагульны, то бок ён не класічны, ён выбіваецца з вось той мадэлі, у якой існуюць людзі, якія на грантавай падтрымкі. Вось зараз гэта ўся сістэма каскадам рушыцца проста. Мы гэта назіраем на ўласныя вочы, Беларусі, хто сачыць за гэтай гісторыяй, таксама ўсё гэта бачыць. І чым гэта можа скончыцца? Ну, па-першае, зараз будзе вельмі моцная санацыя. Хто ў эканомікі там разбіраецца, дакладна разумее, што санацыя – гэта працэс ачысткі, то бок тут насамрэч вызываюць самыя моцныя і самыя такія крэатыўныя людзі, якія ўмеюць у крызіснай сітуацыі прапанаваць нейкі новы прадукт, нейкую новую ініцыятыву, нейкую інавацыю. То бок насамрэч вось такія крызісныя сітуацыі, яны добрыя. У эканомікі крызіс – гэта усеагульнае паняццё чалавечае, гэта дрэнна, таму што так, падчас крызісу страждае вельмі шмат. Але і падчас крызісу з'яўляюцца унікальныя нейкія людзі, якія даюць вось такой эканамічны штуршок дзеля таго, каб мы развіваліся цывілізацыйным шляхам. Адпаведна, тое ж самае, Степан Бондарев, героям слава, жыві вечна, дзякуй, даражэнечкі. Адпаведна, тое ж самае зараз можна і ў палітычным поле назіраць. Гэтыя працэсы лагічна паслядоўныя. То бок мы часта чуем у розных палітыкаў такія мыльныя бурбалкі, напрыклад, кажуць, што эканоміка раздулася да маштабаў мыльнай бурбалкі, яна выбухнула, адбыўся крызіс. І вось пачалася санацыя эканомікі натуральная. Вось зараз палітычныя вось гэтыя псеўда, не псеўда, неважна якія, яны будуць чысціцца, таму што яны, глядзіце, з умовамі канкурэнцыі яны вымушаны будуць падаваць нестандартны, не класічны прадукт, на якім яны ехалі на грантавай падтрымкі. То бок раней, што мы бачылі класічную мадэль, мы ў ёй прысутнічалі, таму што мы ў інфармацыйнай блакадзе, мы ў ценевым бане, мы, вось, ведаеце, вось, што называецца, вось гэтае сонца кідае цень, і мы ў гэтай цені знаходзімся. На сённяшні дзень, паколькі ў нас няма прамой залежнасці, то бок нашы рэсурсы, яны нікуды не знікаюць, яны не падаюць, яны інфармацыйна ніяк не пастраждалі. І мы рухаемся наперад, мы можам сабе дазволіць роўна тое, што ва ўмовах канкурэнцыі мы маглі бы рабіць. Адзінае, што нас будзе адрозніваць, людзі, якія звыклі працаваць за бабкі, а не за ідэю, яны зараз увайдуць у стадыю дэпрэсніка, таму што працаваць на мінімалках гэта цяжкавата, і шукаць фінансаванне насамрэч. Зараз вось гэта будзе навацыя беларуская, дзе знайсці магчымасць выжываць. Вось, наколькі мы гатовы да гэтага? В прынцыпе, мы гатовы, мы разумеем працэсы. І вось я тут бачу сваіх сяброў, пана Олекса, вітаю. Вітанечка. Мы бачым у сваёй працы магчымасць даць навацыю. Мы зараз рыхтуем разам з вамі, і гэта будзе грамадскае абмеркаванне беларускае, унікальны прадукт. Гэты прадукт называецца «О прызнанні інтэрвенцыі Расіі ў Беларусі і усталяванні гібриднай формы акупацыі». Чаму ён унікальны? Я крышачку патлумачу, таму што я адна з юрыстаў, шматлікіх ужо на сённяшні дзень, хто працуе з праектам, і шчыра кажу, тыя пытанні, з якімі мы сутыкаемся, мы не бачым іх зробленымі па аналогіі. То бок у юрыстаў ёсць такое паняццё, як шаблоны, і
Ну, збольшага юрысты працуюць па шаблонах. То бок ёсць нейкі унікальны адзіны дакумент, па якіх яны працуюць, і яны толькі забіваюць у форму неабходныя дадзеныя. Вось у нашай працы гэтага няма. То бок у нас няма формы, у нас няма структуры, у нас няма каркасаў, у нас няма нейкай сістэмнага падыходу да гэтага. Мы гэта ўсё фармуем з нуля, і мы гатовыя на гару выдаць нейкі унікальны прадукт. Адпаведна, у нас з гэтым праблем няма. Фінансаванне людзі мусяць самі адрэфлексаваць, ці гэта ім патрэбна, ці гэта ім не патрэбна. Нашая задача галоўнае давесці, наколькі гэта важліва на сённяшні дзень для беларусаў. У нас не стаіць пытанне сабраць сабе бабла, у нас стаіць пытанне прафінансаваць праект, у якое ўваходзяць міжнародныя адвакаты, рознага кшталту судовыя працэсы, рознага кшталту мерапрыемствы, кшталту экспертызы, альбо кампетэнтныя кансультацыі. Ну вы ж разумееце, што ўсё гэта каштуе грашэй. Людзі хочуць за сваю працу атрымліваць кошты. Гэта абсалютна нармальна. Вось, канешне, я як валанцёр шчыра кажу, у мяне ёсць сябровачка ва ўкраіне, якая зараз уздымае пытанне аплаты працы валанцёрам. То бок ва ўкраіне зараз гэтая тэма вельмі актуальная, таму што вельмі шмат валанцёраў. Яны задзейнічаныя амаль цэлы дзень у сваёй працы, і людзі мусяць неяк жыць далей. То бок я валанцёр, там паралельна дзесьці я нешта магу яшчэ падработку нейкую ўзяць, але як бы я прысвяціла сваё жыццё выключна валанцёрству, ну, мне бы тэхнічна жыць было не на што, абсалютна. Вось, і мае ўкраінскія сябры зараз яны працуюць над пытаннем, каб валанцёрскую дзейнасць усё ж такі яна была легальна аплочваемая. То бок вось яны мне вось такую закінулі ідэю, што яны гэтым пытаннем прасоўваннем займаюцца. Вітанечкі. Пане Андрію, я вас абіймаю. Дзякуй шчыра, вітаю. Містер Шэрі, напэўна, я не бачу, у мяне вельмі дрэнны зор, і я з тэлефона, шчыра кажу, мне вельмі цяжка чытаць паведамленні, таму прабачце, калі я вас некарэктна чытаю. Гэта не таму, што я вредная, а таму што я проста не бачу, у мяне ўжо ад кампутара крышачку вочки дзесьці на пераносіцы. Давно хотів спитати, чи багато білорусів розуміють білоруську мову і скільки з них можуть нею спілкуватися? Є якась статистика? Бо відчуття, що ну дуже мало. Я откажу, давайте я скончу блок по проекту і откажу з задовольненням, тому що я ось той яскравий приклад білоруський, яка не просто розуміє, а що називається адаптує білоруську мову у маси. Мы толькі што казала пра канкурэнцыю, вось на гэтым рынку адсочваюцца беларускія медыа, таму што зараз будзе каскад проста медыйнага абвалу, вельмі шмат ідзе, таму што ідзе натуральная санацыя, уже пра гэта казала, зараз будзе чыстка. У ёй дрэннага насамрэч нічога я не бачу, таму што зараз насамрэч на гэтым піке, на гэтай хвалі застануцца лепшыя людзі, якія разумныя, людзі, якія ўмеюць крэатывіць, людзі, якія могуць запрапанаваць навацыю, людзі, якія могуць распрацаваць, вось пасядзець сваёй галавой, падумаць, не будучы там на пальчыках насаджаны трансляваць нейкую бздуру, а рэальна патрэбна будзе пахаць, патрэбна будзе працаваць, патрэбна будзе рабіць роўна тое, што рабілі мы, таму што мы без фінансавання ўсё яшчэ з вамі, і народная грамада гэта не проста там нешта невядомае, гэта партыя Мікалая Статкевіча, якая ну даволі вядомая. Гэта ўсё сіламі валанцёраў зробленае. Адпаведна, я шчыра кажу, канешне, мы, магчыма, будзем таксама звяртацца да беларусаў па дапамогу, таму што нам патрэбна таксама развівацца. Але я кажу, гэта не ёсць для нас мэта, то бок мы не ставім перад сабой задачу працаваць на фінансаванні заради фінансавання. Гэта ніколі нам ну, не было прысуша. Насамрэч, і Мікалай Статкевіч, я яшчэ раз падкрэслю, быў заўсёды катэгарычна супраць такой вось мадэлі фінансавання. Праект патрабуе грошаў, праект патрабуе шмат грошаў, мы ўжо ацэнілі бюджэціраванне такое папярэдняе, таму што, яшчэ раз падкрэслю, унікальны прадукт. Мы нават не можам сарыентавацца ў некаторых пытаннях, колькі можа каштаваць той альбо іншы эксперт. Таму што проста расцэнкі на той від працы, якую мы прапануем зрабіць, не існуе. То бок мы плюс-мінус разумеем, колькі могуць взяць за сваю працу эканамісты. Мы плюс-мінус разумеем, колькі могуць взяць за сваю працу палітолагі. Але паколькі гэта унікальны прадукт, тут ну, цана можа плюс 0 быць да таго, што яны робяць нешта унікальнае для нас, і яны кажуць, што ну так, там усеагульна мы можам зрабіць гэта там умоўна за 1000 еўра, а вось паколькі у вас тут унікальны эксклюзіўны прадукт, і тут мне патрэбна будзе пасядзець дакладна са статыстыкамі, усім рэшту, гэта будзе каштаваць 10 000 даляраў. Мы не ведаем дакладна, мы зараз вось гэтае пытанне будзем удакладняць. Вось.
А ўжо беларусы ацэняць, наколькі гэта варта для іх, то бок ці гатовыя яны легальна павярнуцца ў Беларусь праз вось такога кшталту мерапрыемствы, як прыцягненне да адказнасці Расійскай Федэрацыі і рэжыму Лукашэнкі. Паглядзім. Я пакіну гэтае пытанне на Александра Навуковіча Лахвіча. Гэта яго праект, ён яго вядзе, ён кіруе ім і ён больш падрабязна распавядзе пра мадэль, якую мы распрацоўваем, пра падрабязнасці самого праекту. Я туды ўжо ў гэтую так занурвацца тэматыку не буду. Вось. У хуткім часе, я так думаю, што ён гэта ўсё агучыць, таму беларусы, хто будзе мяне глядзець, гэты праект Лахвіча, мы яму дапамагаем, ёсць група Лахвіча, мы так сябе назвалі, ёсць закон Лахвіча, то бок усё заточана пад вось гэтую мадэль, усім зразумелую, усім вядомую. Я думаю, што ў хуткім часе гэта стане ўжо пэўным брэндам на беларускай такой прасторы. І ўсе, калі будуць чуць пра закон Лахвіча, будуць ужо асацыіраваць з групай Лахвіча, якая працуе непасрэдна над праектам. Вось, адпаведна, і вы будзеце дакладна разумець, якія вынікі праекту і як ён рухаецца. Вось, таму гэта па медыа, сачым, хто застаецца наверху, таму што, хутчэй за ўсё, наверху застануцца толькі сумленныя, толькі тыя, хто ўмеюць працаваць, і толькі тыя, хто хоча незалежным быць і трансляваць свае думкі, а не з паперу чытаць тое, што напісалі яму людзі, зацікаўленыя ў тым, каб гэтае медыа, якое фінансуецца, трансліравала іх думку. Украінцам гэта гісторыя добра вядома, таму што украінскія каналы свайго часу трансліравалі прарасійскія пазіцыі і дакладна украінцы ведалі. Якщо побачу, заблокую. Таму вось украінцы, мы зараз крок у крок ідзем за вами. Я з вами гэта пражыла вось 19-20 год, калі выносілі літаральна проста пакетамі каналы вядомых украінскіх псеўдаўкраінскіх дзеячоў, таму што яны шкодзілі дзяржаве. Вось у беларусаў паўторваецца гэта гісторыя. Ёсць пэўны шэраг медыа, якія працавалі не супраць рэжыму, а супраць людзей, якія выступаюць супраць рэжыма, і мы у тым ліку там, то бок мы не адзіныя, каго мочаць насамрэч. Адпаведна, вось гэтая санацыя мне асабіста падабаецца, і я тут дрэннага, я бачу, як некаторыя мае сябры кажуць, што о божа, ўсё прапала, ўсё, нічога не будзе. Ну, прабачце, калі ласка, але я тут з вами не магу пагадзіцца. Наконт беларускай мовы, што адбылося? Вось мы прапрацоўваем аж, мне падаецца, ён такое, ведаеце, яшчэ ў нас у галаве ёсць, але ён не рэалізаваны у сілу адсутнасці часу, у сілу адсутнасці магчымасцяў. То бок дзеля таго, каб гэты праект запусціць, там рэальна патрэбна яго сесть, прапісаць, падцягнуць інфармацыю. Гэта тэма этнацыду. Мы ўжо зазначалі ў сваіх стрымах па этнацыду, што мы займаемся гэтай тэматыкай, таму што яна прывяла, гэта адзін з элементаў інтэрвенцыі, не самой інтэрвенцыі, а тое, што прывяла да інтэрвенцыі Беларусь. Адпаведна, тэма этнацыду гэта адзін з блокаў нашай працы. І вось там, насамрэч, і знаходзіцца адказ на вашае пытанне, шаноўны гаспадар, таму што Беларусь, я ўжо зазначала, з першага падзелу Рэчы Паспалітай, потым быў другі падзел Рэчы Паспалітай. Падаецца, так далёка гэта ўсё было. 1700-800, там паўстанне Тадэўша Касцюшкі, паўстанне Кастуся Каліноўскага. Я нагадваю, Кастуся Каліноўскага – гэта наш нацыянальны герой, і яго павесілі нашыя суседзі, будь яны неладныя, гараць ім у пекле. Разумееце? Вось гэта падаецца, што яно аднамаментна здарылася, але не аднамаментна. Беларусь, як і украінцы, пражыла этапы этнацыду. Беларусь, як і украінцы, ў 30-й год, гэта патрэбна давесці, як гэта Рафаль Лемах даводзіў. Хутчэй за ўсё, у Беларусі таксама быў генацыд, але гэта патрэбна з гісторыкамі нам кансультавацца, і я не ведаю дакладна, ці мы зможам гэта зараз на такім узроўні давесці. Я паўтаруся, настолькі гэта маштабны аб'ёмны праект, што ахапіць, мне падаецца, увесь масіў дадзеных, якой спрыяў інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь, магчыма, тэхнічна немагчыма. Я, мабыць, тут песімістка крыху, мы паглядзім. Мы будзем яшчэ браць кансультацыю ў нашых гісторыкаў, ці яны змогуць сваімі манаграфіямі, навуковымі работамі нам дапамагчы, калі ёсць такія даследаванні. Хутчэй за ўсё, ёсць.
Калі ёсць ужо працы гатовыя, якія мы маглі бы ў рамках крымінальнай справы падцягнуць, канешне, мы будзем гэта рабіць. Так што праект этнацыду, вітаначкі, ён ёсць у нас у галавах, ён ёсць у нас в прынцыпе нават як ідэя, але я кажу, нам не хапае проста тэхнічна часу на ўсё. То бок мы зараз настолькі занураныя у, ну, прынамсі, я займаюся юрыдычнымі пытаннямі, і юрыдычны блок выядае ў мяне літаральна ўвесь час, і шчыра кажу, у мяне на гэтае пытанне не застаецца, ну, нават пары хвілінаў. Таму Беларусь, яна расійскамоўная збольшага, але кожны беларус, як мінімум, 9 сваіх год, а калі ён разумны беларус, 11 год, а калі ён яшчэ і дакладна разумны беларус, яшчэ і ў інстытуце вучыць беларускую мову. Я заўсёды адрозніваю беларусаў ад расейцаў, таму што беларусы могуць са мной не размаўляць беларускай мовай, але дакладна яны мяне разумеюць. І нават калі ён робіць выгляд, што ён мяне не разумеюць, ён мяне разумеюць, таму што ён яе вучыў. Ну гэта, прабачце, трэба быць абсалютным дэбілам, каб за 11 год, ну окей, за 9, не паймаць базу беларускай мовы. Ну гэта трэба, я не хачу абражаць людзей, якія ў сілу хваробы з нізкімі інтэлектуальнымі магчымасцямі сваімі. Таму ці беларусы ведаюць беларускую мову? Я заўсёды кажу, беларусы беларускую мову ведаюць. Іншае пытанне, што яны настолькі доўгі час былі русіфікаваныя, лічыце 300 год. 300 год насаджвалася расійская мова. 300 год у нас убівалі эліту. 300 год усе культурныя дзеячы больш-менш здатныя зменьваць вось гэтую парадыгму ў беларускую мову, яны знішчваліся. Згадайце Зянона Пазняка, вось сучасныя нашы дзеячы. Дзе Зянон Пазняк быў у 2000-е, вось у перыяд з 90-х па 2000-е. Ён нацыяналіст, ён патрыёт сваёй краіны. Як бы я да яго не ставілася, як бы не ставілася да яго транслятараў, ну, гэты чалавек, якой курапаты у свой час агучыў, гэты чалавек, якую нацыянальную сімволіку прадавіў у камуністычнай партыі, на хвіліначку, так? То бок гэта посткамуністычныя часы, і Пазняк увёў нацыянальную сімволіку, БЧБ і пагоню. Адпаведна, разумееце, ідзе барацьба, і зараз яна вельмі жорсткая, беларуская барацьба, таму што на фоне вайны в Украіне беларусы дзесьці вось галавой зразумелі, што расейцы-то на моўным пытанні заехалі ва Украіну, то бок я ў косткі беру, я не кажу, што гэта праўда, не, расейцы заехалі, каб знішчыць нацыю, таму што гэта генацыд, і тут аспрэчваць я не бачу сэнсу нешта, ім проста тэхнічна патрэбна знішчыць украінцаў як нацыю, як свайго часу знішчвалі іх габрэяў. Вось, гэта проста ідэя фікс дэбілаў. Яны ж свайго стварыць нічога не могуць унікальнага, дык ім патрэбна, вось хтосьці лепшае зрабіў, трэба яго заганьбіць за гэта. Адпаведна, прабачце, што доўга я тлумачу, але беларуская мова гэта 300 год знішчэння мовы, і тое, што мы з вамі ў 25-м годзе яшчэ здатныя ёй не проста размаўляць, а і вершы складаць, і песні прыгожыя на вібан, паслухайце, наш гурт цудоўны, проста неймаверна. Гэта, мне падаецца, фантастычная гісторыя беларускай нацыі, якая вытрымала, а астатнія выбары, калі вы праедзеце крышачкі па навінах беларускіх, пабачыце, што беларусы, не гледзячы ні на што, на прэс. Я не так даўно глядзела інтэрв'ю Наталі Радзінай з Евгенам Кісілёвым, і яна там слушна зазначыла, людзі, якія жывуць зараз у часы 37-го году, украінцам, магчыма, гэта вядома на акупаваных тэрыторыях, што такое варанок пад дзвярыма. Вось беларусы роўна ў гэтай сітуацыі. Я з зямлёй шмат размаўляю, і шчыра кажу, калі яны мне кажуць, што Лена, ты не разумееш, мы жывём пастаянна ў стане, калі ў дзверы мусіць пагрукаць. То бок яны ведаюць, што ў дзверы пагрукаюць. Яны пастаянна чакаюць. І гэта страшна. Я ва Ўкраіне, я падчас вайны сябе пачуваю большай бяспецы, чым у Беларусі. Гэта страшна. Гэта жахліва. І пры гэтым усім беларусы умудраюцца яшчэ нейкім чынам выказваць сваю грамадскую пазіцыю. Ведаеце, калі ў 20-м годзе я казала, што тыя, хто сядзеў на канапе, таксама тут вось маніпуляцыя палітычная была. Я мала ёй прыдзяляла ўвагу, але ў мяне вось адна з астатніх размоваў, яна мяне падштоўхнула да таго, што, напэўна, гэта патрэбна агучыць. Таму што палітыкі зазвычай яны датрымліваюцца нейкай такой плоскай пазіцыі, што
ну, плоская пазіцыя ў сэнсе, што ўсе аднолькавыя і не патрэбна падзяляць там такія, сякія, яны гэта называюць тыпу раскольнікі. Вось калі мы выказваем непапулярную пазіцыю альбо выступаем супраць кагосьці, нам кажуць: "Вы раскольнікі". Окей, мы раскольнікі. Дык вось я зараз яшчэ раскалю супольнасць беларускую грамадства, таму што я лічу, што тыя, хто выходзіў у 20 годзе і 19 годзе, калі мы праводзілі парламенцкую кампанію, вось украінцы тады далучыліся, вельмі нам дапамаглі. Я нагадаю, мы разам з вамі на плошчы стаялі, я вам там здымала, мяне ніколі мне казалі: "Ты на плошчы не была". Я кажу: "Ну дык правільна, таму што я камеру трымала, блін, як вы мяне маглі бачыць, калі я камеру трымала і стрымы на свой канал і на народную грамаду рабіла". Вось, дык вось што там адбывалася. Мы зараз аналізавалі, рыхтавалі калі матэрыял да нобелеўскай прэміі, вельмі шмат прыдзялялі ўвагу непасрэдна вось гэтай барацьбе. Так вось 17 год выходзіла там 200-300 людзей, але тады пратэсты пракаціліся, гэта маршы не тунеядцаў, тады пратэсты пракаціліся па ўсёй Беларусі. Я абавязкова, сябры, зраблю асобны стрым, а мо быць некалькі, таму што ў мяне такой шыкоўны масіў дадзеных зараз, вось па гісторыі з 90-х, то, што мы збіралі для падачы на нобелеўскую прэмію, нам патрэбна было абгрунтаваць, чаму мы падаем гэтага чалавека. І там проста шыкоўна. Шчыра кажу, я ў камандзе ўжо 6 год, але я сама проста вось такімі вачыма ад сваёй каманды. І я лічу гэта неабходным агучыць. Дык вось людзі, хто выходзіў 200-300, я, мабыць, толькі зараз ацаніла, што людзі выходзілі тыя, хто ацэньваў рызыкі. Таму што я калі ішла на плошчы ў 19-м, у 20-м годзе, 17-м годзе не. У 17-м я не разумела, што адбываецца. Я ішла з натоўпам проста тупа, я была бухгалтарам тады. І мне было тэхнічна проста незразумела. Ну, усе выйшлі, і я выйшла, ведаеце. Называецца, усе з даху прыгаюць, і я за імі. Вось для мяне 17 год гэта быў такой год стадатызацыі, я гэта называю. Мне ў інстытуце не прынялі стадатызацыю, вось, але я лічу, што неабходна внедрыць такі гэты тэрмін і выкарыстоўваць, часта ўжываць. Дык вось 17 год не, а вось 19 год для мяне ўжо быў так. Я ведала, што я іду на плошчу, я ведала, што там будуць аўтазакі, я ведала, што там будуць мусара, я ведала, што нас там будуць біць. Я дакладна ведала, што там будуць хуткія, з якіх будуць вылазіць амапаўцы. То бок мы гэта ўсё дакладна разумелі, калі ішлі на плошчу. І мы рызыкавалі, мы разумелі, што так. Я кожны раз ужо шмат казала гэта, я кожны раз развітвалася з дзецьмі і казала: "Хлопцы, у вас маць крышачку з прыколам, яна сёння ночыць можа не прыйсці. Але ведаеце, што з ёй усё нармальна, праз некалькі год яна з вамі пабачыцца". Адпаведна, мы ведалі дакладна, на якія рызыкі ідзем. Я ацаніла людзей, якія ішлі на тыя ж самыя рызыкі. Я, мабыць, толькі зараз зразумела, што і яны разумелі, што будуць аўтазакі, што будуць хуткія. А хуткія выклікалі, калі бойкі былі на плошчы, выклікалі хуткую дапамогу, і замест лекароў там выскоквалі яшчэ амапаўцы дадаткова. У мяне нават дзесьці на канале відос есть, дзе мы стаялі каля мусарні, і выязджалі хуткія, а ў хуткіх сядзяць людзі ў балаклавах. Для нас гэта была абсалютна нейкая нармалёвая такая гісторыя, што таму Булат, я украінскія навіны абмяркоўваю так, крышачку пазней, мабыць, кранемся украінскіх пытанняў. Дзякуй шчыра, што пішаце. Але спробуйце, калі ласка, пісаць па магчымасці беларускай або украінскай, таму што канал у мяне такой даволі нацыянальна арыентаваны. Вельмі прыемна, калі людзі хаця б прынамсі карыстаюцца перакладчыкамі. Я не абражаюсь за расійскую, гэта мова нам вядомая, мы ўсе яе чытаем, але ёсць такая просьба паважаць чат. Таму глядзіце, 25 год, чаму я кажу, што там не было расколу абсалютна ніякага. У 20 годзе людзі, якія выходзілі на плошчу, яны ведалі ўжо ў той час, што будзе месіва. Ну, шчыра кажу, мне падаецца. Таму што я дакладна разумела, што будзе бойня, што будзе, спакой не будзе, таму што мы гэта ўжо ўсё адпрацавалі дагэтуль. Я сваімі паплечнікамі з 19 году, а мае паплечнікі яшчэ і дагэтуль. Адпаведна, тут я ганаруся тымі, хто выйшаў у 20 годзе. І я зараз вельмі ганаруся тымі, хто не пайшоў галасаваць.
Усе ведаюць, што мяне будуць глядзець на зямлі, тыя людзі, хто ў мяне парады прасіў, я казала: "Калі ласка, прагаласуйце сэрцам". Кароце, яны не пайшлі нікуды. Прагаласавалі сэрцам, за што я ім асабіста ўдзячная. 20 год там не было дрэнных людзей на плошчы. Там не было несумленных беларусаў. Там былі мусара і былі беларусы. У меня есть фраза: "Не кожны беларус лукашыст, не кожны лукашыст беларус". Вось тут раскол, таму што выйшлі беларусы, а супраць іх выйшлі не беларусы. І тут я ганаруся. Я вельмі абражана на тых, хто назіраў. Я вельмі абражана на тых, хто пайшоў на працу. Я вельмі абражаная на тых, хто казаў у кухні, што а потым, ведаеце, чарка шкварка, ну як ёсць, ну што мы можам зрабіць, я ж адзін, і што я магу змяніць? Ну, вось з такім падыходам ніхера ты не можаш змяніць, таму што калі ў галаве нічога не змянілася, дзейсна змяніць тэхнічна альбо фізічна нічога немагчыма. Вось таму зараз мы назіраем такая, ведаць, то таксама уводзяць тыпу раскольнікі, таму што мы ж за байкот выступалі. Мой прэзідэнт сядзіць у турме. Кампанія народнай грамады, мемарандума, то бок мы падтрымалі гэта ўсё. Вось, і мы людзей прасілі, што так, за кратамі лепшыя, за кратамі нацыянальна арыентаваныя сілы, за кратамі тых, хто выступаў за незалежнасць Беларусі, на хвіліначку. Так, нам пашчасціла выехаць, але з намі выехалі разам не толькі сумленныя беларусы, але яшчэ некаторыя гніды, якія зараз вы бачыце, чым займаюцца. Вось, адпаведна, для мяне, канешне, гонар нацыі гэта ў тым, што і 20 год яны паказалі, што яны людзі сумленныя, яны не прыслухоўваліся да палітыкаў, яны галасавалі нагамі і сэрцам. Вось гэта самае галоўнае. У пратэсце любы чалавек гэта скарб, калі ён ідзе не за кімсьці, а дзеля чагосьці. Дзеля чагосьці вядуць лідары, якія ў нас у Беларусі ў той час былі за кратамі, і мы былі на плошчы за ідэю. Мы ішлі за мэтай Беларусь. Вось, як і зараз галасаванне паказала, беларусы за Беларусь. Вось. І Сінепаламу з умкай, якой памеціў дзельніцу выбарчую, гэта прадэманстраваў. Так што, сябры, да. Я ганаруся беларусамі, безумоўна, гэта вось украінцы, беларусы, я заўсёды казала, Беларусь у маім сэрцы, а душа моя ва ўкраіне. І гэта прекрасна, я лічу. Давайте перайдзем крышачку да цікавых навінаў. Мы пераходзім да Нобелеўскай прэміі. Сёння мы падпалілі пердакі ва ўсіх СМі. Ёсць сумленныя СМі, якія шчыра напісалі, ёсць сумленныя, несумленныя СМі, якія проста, ведаеце, на вось гэта, як я кажу, усеагульнай хвалі, таму што трэба напісаць, таксама зазначылі. Але сёння я назірала каскад навінаў літаральна па ўсіх пабліках. Гэта прекрасна. Пятрас Аўштравічус, наш цудоўны літоўскі сябра. Вось, ведаеце, падобнае да падобнага, ён мне вельмі імпануе. Гэта вельмі дасведчаны палітык, гэта дэпутат Еўрапарламента. Я мела павагу з ім камуніцыраваць. Я спадзяюся, што гэта нашы не астатнія былі сустрэчы дзеля таго, каб абмеркаваць пытанні пэўныя, якія нас хвалююць. Вось, гэта, ведаеце, гэта сяброўства з катэгорыі абсалютнага даверу. Мы, калі звярнуліся з тым, што вось у нас ёсць ідэя, мы адразу літаральна атрымалі такой пазітыўны адказ. Ён сказаў, што, канешне, зарадзі Мікалая Статкевіча, давайце, газуйце. Мы газанулі, я ўжо не буду там падрабязнасці вдавацца, як мы газавалі, таму што гэта ўсё газавалі на маім твары намалёвана. Мая мама заўсёды мне казала, моя матулечка зямляю пухам казала: "Алена, у цябе ўвесь твой адпачынак на мордзе напісаны". Вось, таму моя мардаха стомленая, але задаволеная, таму што мы падалі сёння раніцай. Пятрас напісаў Яўгену, Яўген напісаў у Фэйсбуку. Я яму о 8 раніцы напісала, што Яўген, я хачу крышачку адпачыць. Яўген мне 11:50 патэлефанаваў і сказаў: "Прабач мне, калі ласка, я ведаю, што 10 хвілін ты яшчэ хацела паспаць, але настолькі гэта важна". І ў яго вельмі такой, ведаеце, добры смех. Кажа: "Хелен, мы падаліся на Нобеля". І ўсё, я адразу такія ў мяне вочы, я прыкінулась. Ведаеце, вось Пятрас у мяне гэта такой светлы чалавек, вельмі добры, вельмі разумны. У яго патрясная аналітыка, проста патрясная. Я раскажу, Леўчук таксама.
Не ідея завжди ховається серед нормальних. Так, пане Андрію, Боже, ви не уявляєте, в якої кількості. Просто це просто шалена кількість людей, які на меті несуть доробити те, що не доробили чекісти на землі. Вони виїхали за кордон і зараз займаються ровно тою ж самою історією. Розумієте, в мене як дежавю, тільки за кордоном. Я кажу, офіс Лукашистого переїхав у Вільнюс. Я гэтага не приховую. Я вольний блогер, я вольний політик, можу собі дозволити сказати гэта. Вось, Нобелевская прэмія для нас гэта магчымасць у чарговы раз заклікаць супольнасць міжнародную адрэагаваць, таму што ў Беларусі вельмі цяжкая сітуацыя. У Беларусі 37 год, у Беларусі варанкі, у Беларусі катаванні, рэпрэсіі. Ведаеце, свет так неяк не адрэфлексаваў па Сірыі увогуле. Там паказвалі прэсы, пад якімі людзей забівалі. І вось такой, ведаеце, такая нейкая апатія да ўсяго. І гэта прыкрываецца яшчэ вайной ва ўкраіне, што тыпу мы так стаміліся, вось я за межы працую час ад часу. Мы так стаміліся ад вайны. І разумееце, я ва ўкраіне, я ў даволі такой плюс-мінус бяспечнай обласці знаходжусь. То бок так, у нас прылятае, але не так часта, напрыклад, як у Дніпрі альбо ў Адэсе, там, дзе мае сябры непасрэдна знаходзяцца. То бок у меня Одэса — это плюсы пастаянныя. То бок жывыя, нежывыя, кожны ранак. Жывыя, нежывыя, што ў вас там? Вось, а калі за мяжу выязджаеш і кажуць: "Ну, мы ўжо так стаміліся ад вашай вайны", ну, то смешна стае проста. А чаго вы стаміліся? У вас няма вайны, вы не ведаеце, што гэта такое. Але для тлумачыць гэта, шчыра кажу, вельмі цяжка. Суть не ў гэтым. Я да таго, што вось гэта наша ўвага, мы зараз будзем шмат прыдзяляць гэтаму пытанні увагі. Чаму? Таму што гэта для нас вакно магчымасцяў заявіць пра Беларусь вось такім чынам. У нас палітык вядомы. 9 лютага будзе 2 гады інкамунікада. Я нагадаю, што ў траўні, у канцы траўня, яго 31-го затрымалі, будзе ўжо хутка 5 год, як ён за кратамі. Адпаведна, нам ёсць пра каго казаць. У нас Серёжа Спарыш за кратамі. Серёжа Спарыш, я ведаю дакладна, яго стан здароўя значна пагоршыўся. Вось, нам ёсць пра каго казаць, і адпаведна мы будзем пра гэта крычаць на кожным куточку, літаральна. Для нас вось гэтая прэмія, гэта магчымасць яшчэ раз, у чарговы раз нагадаць міру пра Беларусь. І гэта адна з тых мэтаў галоўных, якую мы зараз пераследаваць будзем. Таму што для нас, яшчэ раз падкрэслю, гэта вакно магчымасцяў, якое мы, безумоўна, будзем выкарыстоўваць. Вось літаральна зараз у гэтую хвіліну мае актывісты, адна з ячэек, працуе над акцыяй. То бок яны адразу хапанулі гэтую тэму, мы агучылі, што падалі ўжо на Нобеля Мікалая Статкевіча, і яны адразу пішуць: "Мы выходзім на акцыю". Окей, добра, працуе. Вось, таму будзем арганізоўваць зараз шэраг акцыяў, мы будзем працаваць на вялікіх платформах, мы будзем арганізоўваць, хутчэй за ўсё, платформы тэматычныя. Я вельмі спадзяюся, у нас гэта атрымаецца, я разлічваю прынамсі на гэта вельмі. Нам вельмі дапамагаюць украінскія палітыкі. Калі я вам, сябры, ось украінці, я вам колись розкажу, як ви нам допомагаєте. Я просто це зараз озвучувати не можу, тому що це несе погрозу, певно. Не для безпеки України ні в коєму разі, а я просто не хочу, щоб їх мочити стали чекісти білоруські, тому ми так доволі обережно з ними поводимося, щоб не було проблем через нас в українських політиків, скажімо так. Але допомога йде настільки шалена, що ви собі не уявляєте. Я собі так бачу, що десь в кінці лютого я вам покажу ще один проєкт, з яким ми працюємо разом спільно з українцями. І це буде, як казав мій Альоша, бомба-ракета просто. Я дуже сподіваюся, що ми його зможемо реалізувати. Сили є, впевненість є, і, дай Боже, в нас вистачить всього для того, щоб він був запущено в дію, скажімо так. Ось, так што крышачку спойлернула, што праца вядзецца, працы шмат. І я так бачу пік нашай працы з праектамі, ён будзе ў лютым. І яшчэ раз скажу, беларусам там патрэбна будзе крышачку нам, напэўна, дапамагчы, таму што гэта усеагульна беларускае пытанне. Мы не працуем заради власнага інтарэсу. Тут трэба разумець, публічных імёнаў, хто ў праектах, літаральна пару чалавек, вы бачыце. А каманда працуе там дзейсна ўжо даволі вялікая. І людзі разумеюць, што фінансавання няма, яны выязджаюць на ідэі. Вось, адпаведна, тут трэба разумець, з якой мэтай мы гэта ўсё для беларусаў робім. І для сябе, відавочна. То бок,
тут патрэбна будзе і грамадскае абмеркаванне, мы анкеты рыхтуем. І проста сачыце, калі ласка, за намі, глядзіце, куды мы рухаемся, як мы рухаемся, у якім накірунку мы рухаемся. Параўноўвайце, хто наш саюзнік, хто наш вораг, хто нас мочыць. Вось зараз вы ведаеце, я займаюся асабіста пад маім кантролем справа актывіста, у якога была ўзломана прылада праз працоўны файл. І я не памятаю, мы з Віталём гэта прагаворвалі ці не прагаворвалі. Людзі, якія займаліся расшыфроўкай файлу, сказалі, што яны вельмі рэдка сутыкаюцца з такой формай взломаў. То бок яны адразу мне напісалі, што гэта мэтанакіравана супраць вас, таму што, ну, яшчэ раз, спецыфіка паказвае, што гэта не ўсеагульна нейкі там вірус, якой распаўсюджваецца там праз нейкую праграму базавую і тыпу траяна, штосьці такое. Я не праграміст, я вам тут дакладна не скажу, але мне інфармацыя ў галаву прыйшла вось такая. Мы відавочна зараз гэтым пытаннем займаемся. Я абяцаю інфарміраваць, як толькі ў нас будзе нейкая інфармацыя карысная на руках. На дадзены момант мы падалі ўсё то, што ад нас патрабавалася, патлумачылі, што адбылося. Ну, паглядзім, ці будзе гэта зарэгістравана, ці не будзе зарэгістравана. Пакуль нічога не магу сказаць. І ціск мы не можам аказваць, таму што ну, там рэальна вельмі спецыфічная справа. Вось, што сёння я публікавала на сваіх рэсурсах, яшчэ хацела бы з вамі гэта абмеркаваць. Я вельмі шмат маніпуляцый бачу ў СМІ. Сёння я бачыла маніпуляцыю, у тым ліку па нашым праекце, і маніпуляцыя была па навінах, якія тычацца народнай грамады. Давайце я з народнай грамады пачну, напэўна, а потым я распавяду, што па праекту. Па народнай грамадзе сёння наша гніда зноўку нацарапалі пост чарговай, дапусцілі там купу памылак. На маём тэлеграм-канале гэта ўсё ёсць. Тэлеграм-канал, ён ідэнтычны. У мяне ўсе мае рэсурсы ідэнтычныя Ютубу, Хелен Мінская, то бок Хелен Мінская, яна ў тэлеграм Хелен Мінская, у Ютубе Хелен Мінская і ў Фейсбук Хелен Мінская. Я нідзе не мяняю нікнейма, майго сапраўднага імя вы нідзе не пабачыце. Артемчыку, вітаю. Пані Тацяна, вітаю. Боже, выбачце мяне, будь ласка, я бачу, што людзі далучаюцца, але я, на жаль... Танюша, вітаю, моя сонечко, обіймаю. Люба, завжди твої коментарі такі теплі, щирі, що я тобі дуже вдячна. Я як заходжу на свій канал, як бачу в мене якийсь стрімчик, обов'язково Танюша мені щось тепле напише, і я їй вже будь-ки відсилаю. Дякую щиро. Пане Володимир, вітаю. Напевно, вже бачилися. Рівне бачу, вітанечко. Пане Андрій, обіймаю ще раз. Олекса, обіймаю ще раз. Дякую, мої любі. Так, наче братика Артемчику обіймаю міцно, наче нікого не забула, всіх бачу. Народної громади пост на Новій Ніві вийшов блоками. Я сьогодні розписувала у телеграм-каналі. Яны частку узяли з нашого ресурсу, частку яны взяли з ресурсу Фонду «Країни для життя». Російськомовну версію переклали на білоруську і уставили у свой пост. Я их сегодня потроллила, потому что мы, калі опубликовали по Нобелю, калі Миколая Статкевича уже вядома было, что подали, мы опубликовали пост, и я написала, у нашей Нивы 1,5 гадзіны нацарапаць нешта унікальнае. Вось яны нацарапалі з 2 блокаў стэрыных на іншых ресурсах цэльны пост. Як яны паспелі, мы падавалі зараз на папярэдні аналіз тэксты, якія яны апублікавалі, мы залезлі ў кэш-версіі, наша Нівы кэш-версіі зберагаюцца у ўсіх сайтаў, так што вашу першапачатковую версію мы таксама бачым. Ведаеце, мне праграмісты такія штукі зараз паказалі, што я афігела, я не ведала, што такое існуе. Потому что я кажу, мне папярэднія посты выдалены, я их не бачу. Яны кажуць, да, залезь у кэш. Я кажу, як я залезу ў кэш? Яны мне показывают, як залазіць у кэш. Я такая, холера, мать, нічого себе, що так можна было слухаць, дык там клондайк, оказывается. Вось, мы залезлі ў кэш-версію, выкачалі адтуль, ну як выкачалі, заскрынілі першапачатковыя версіі, якія былі на сайце. Вось. І сёння мне гэта дапамагло паказаць, што яны займаюцца падменай паняццяў, яны займаюцца падменай сваіх загалоўкаў. Хто задасца пытаннем, чаму так адбываецца, навошта наша Ніва, яны не зносяць навіну, а яны яе заменьваюць. Проста смех у тым, што калі заменьваецца нават назва, я ўсё роўна па кэшу гэта бачу. Я сёння выгрузіла ў пакет 3 змены назвы адной і той жа навіны. Для чаго гэта робіцца? Гэта робіцца для донараў. Вось вот сюда яны просяць грошы, таму што яны спачатку заліваюць нейкае гаўно,
Потым яны, разумеючы, што справаздачыць прыйдзецца, яны гэтае гаўно перайменоўваюць, то бок яны не выносяць саму навіну. Яны перайменоўваюць навіны, зменьваюць тэксты, і ўжо спонсарам вы, калі заходзіце на сайт нашай Нівы, вы думаеце: "Боже, белае пухнастае выданнё, ну што вы там на яе так наязджаеце?" Сябры мае, там гаўно гаўном паганяе, і я кажу, я учора, позаўчора у Віталіка спытала пра яно альбо ён, яна, хто гэта. Я зайшла, паглядзела, і я так і не вызначылася, гэта яна кіруе альбо ён кіруе. То бок для мяне гэта пакуль цёмны лес. Чаркасы поряд заўжды. Вітаю, пане Сергію, абіймаю. Так, таму наша Ніва сёння прыкалолась на народнай грамадзе. Я іх натуральна ж праехалась па іх, апублікавала гэта ў тэлеграмчыку сваім, паказала, чым яны займаюцца, што там нічога унікальнага няма, і хутчэй за ўсё па экспертызе я хацела распавесці. Мы падалі заяву на экспертызу і падалі тэкст першапачатковы з гэтай першай навіны, якая выйшла на нашай Ніве, мы падалі на ацэнку папярэднюю, каб яны прааналізавалі, нават калі ёсць загатоўкі, колькі часу неабходна дзеля таго, каб напісаць такі вялікі пост. Там пост у амаль 3000 знакаў з ілюстрацыямі. Мне ўжо далі такую тэхнічную расшыфроўку папярэднюю, то бок што прысутнічае ў пасце, на якія кропкі апорныя будуць там звяртаць увагу нашыя расшыфроўшчыкі, ілюстрацыі, спасылкі, вялікі тэкст, адрэагаваны, з памылкамі, то бок, ну, і мне папярэднюю далі 3 гадзіны. То бок за 1,5 гадзіны, ну, я ўдакладняю яшчэ. Я не кажу, я не магу сцвярджаць, што за 1,5 гадзіны немагчыма набраць такой тэкст. Магчыма, быць, там 100-500 людзей працавала з ім. Таму я папрасіла даць ацэнку. Папярэдне далі ацэнку ў 3 гадзіны. Ад 3 до 6 гадзін рыхтаваўся пост. І гэта не карэлюецца з часам паміж датай публікацыі паста на зламаных камп'ютара на нашых рэсурсах і публікацыі нашай Нівы. Вось, мы гэта таксама зазначалі ў сваіх зваротах, адпаведна, там будуць разбірацца ў гэтых пытаннях. Вось, гэта тое, што тычыцца народнай грамады. Што тычыцца... цікава, што яшчэ фонд «Краіны для жыцця», мы з імі сябравалі і сябруем, але, ведаеце, такая таксама дынаміка за імі крышачку такая брудненькая. Хто мяне там чуе? Вы ж Мінску ведаеце, я ж не буду замоўчваць. Дык вось вы чамусьці забываеце заўсёды, што ў Мікалая Статкевіча ёсць партыя, якую ён заснаваў, называецца яна «Народная грамада», і ў гэтай партыі агаромнейшая колькасць людзей. Вось, вы чамусьці ў сваіх заўсёды зваротах пішаце выключна пра нейкую падзею. Вы сёння літаральна вы напісалі пра Мікалая Статкевіча, хаця ў сваім пасце мы зазначалі, што мы доўга збіралі, ну, па мерках. Доўга, гэта мы сотнямі працавалі. Там, дзе патрэбна было працаваць 8 гадзін, мы працавалі 24. Ось, і таму у нас так хутка атрымалася сабраць гэта аграменна за 30 год масіў дадзеных. Вось, таму не зазначыць плённую працу каманды, гэта вы толькі што абразілі Мікалая Статкевіча. Таму што большасць каманды, яна была створана пры ім, каркас каманды. Вось тыя паплечнікі мае, хто зараз знаходзіцца ў камандзе, яны былі прыняты ў каманду часцей за ўсё з прысутнасцю Мікалая Статкевіча, таму што гэта было ў яго кампетэнцыі размаўляць з патэнцыяльным актывістам. Вось, і мяне на плошчы, дарэчы, прымалі ў прысутнасці Мікалая Статкевіча. Адсюль, калі вы, мякка кажучы, забываеце пра наяўнасць партыі цэлай Мікалая Статкевіча, вы абражаеце не нас у першую чаргу, а вы абражаеце яго, таму што гэта яго ініцыятыва, гэта яго унікальная партыя, якая на сённяшні дзень прадстаўляе інтарэсы як партыйныя, лідара нашага на міжнароднай арэне і Беларусі ў цэлым. Адпаведна, тут я хацела бы камень у агарод фонда «Краіны для жыцця» кінуць. Мабыць, я Зазулінская заўтра асобна напішу, што калі вы робіце такія рэчы, ведаеце, што яны, ну, напэўна, за іх прыйдзецца калісьці чырванець. Прынамсі, ну, няхай не перад беларускім народам, але перада мной дык 100%. Вось, і што сёння па праекту цікавага адбылося? Сашко Бай, вітаю. Бой. Так, прабачце, яшчэ раз, зорка жа дрэнна, не бачу. Апублікаваў позірк, але пытанне не ў навіне, а пытанне ў кантэксце навіны. Я зараз адразу здымаю ўсе прэтэнзіі да позірку, таму што, магчыма, мой пост могуць патлумачыць, што я там накат раблю на інфармацыйнай
на інфармацыйны рэсурс. Не на інфармацыйны рэсурс, я раблю накат. Я раблю накат на каардынацыйную раду, якая зрабіла две. Адна была падмена, гэта зараз патлумачу, і маніпуляцыя. Глядзіце. Дакладна можна прачытаць, але я ў 2 словах апішу, што яны зрабілі. Яны 17 снежня 24 года правялі пасяджэнне, на якім быў прэзентаваны праект аб прызнанні інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і ўсталяванні гібрыднай формы акупацыі. Мне дакладна вядома, што гэта галасавалі, гэта прынялі, то бок гэта зацверджаныя дакументы. Створана адмысловая працоўная група ў каардынацыйнай радзе па праекту. Увага, адмысловая працоўная група. Чым яна там займаецца, я не ведаю, я так далёка не лезу, таму што ў нас тут свая праца ёсць. Але сёння прыходзіць навіна на позірку, яшчэ раз кажу, не да выдання пытання, да кантэксту, што яны гэта прэзентавалі як неваенная акупацыя. Расійская неваенная акупацыя. То бок не гібрыдная форма акупацыі, а неваенная акупацыя. Гэта падмена паняццяў, і я сёння зазначыла ў сваім пасце, што неваенная і гібрыдная гэта не словы сінонімы, гэта словы, якія не раўназначныя паміж сабой, то бок гэта абсалютна розныя паняцці, і вось так памыляцца жорстка на такой, яны на хвіліначку былі ў ПАРЭ, так, парламенцкая асамблея Рады Еўропы. І вось так памыляцца, так спатыкацца, сябры, на такіх пляцоўках нельга. Гэта вы дзесьці ў кухні пад каньячок можаце паблытаць, але ў ПАРЭ вы фіксіруеце пазіцыю, і кожнае слово вашае там стэнаграфіруецца, на хвіліначку. То бок калі вы сказалі, што гэта не ваенная акупацыя, то зараз усім светам, хто там у краіны, якія прадстаўляюцца еўрапейскія, яно і будзе спрымацца як неваенная форма. І калі вы туды заходзіце з гібрыднай формы акупацыі, яны кажуць: пачакайце, у вас когнітыўны дысананс, вы учора казалі пра неваенную акупацыю, сёння вы размаўляеце пра гібрыдную акупацыю. Вы, можа, беларусы, вызначыцеся, што вы хаціце? Тут нам плюс у карму, таму што я ім сёння разумнае слово падкінула дэфініцыі, так? То бок у міжнародным праве насамрэч не той фармулёўкі не існуе, трактоўкі такой няма. Ёсць трактоўка акупацыі, ёсць трактоўка анексія, інтэрвенцыя. Вось інтэрвенцыя – гэта наш выпадак. Інтэрвенцыю мы даказваем у міжнароднай супольнасці як факт, таму што ўсё міжнароднае права, якое паказвае вось такія, скажем так, крокі, набліжаныя да акупацыі, яны прапісаны міжнародным правам. Так, там адсутнічае гібрыдная форма акупацыі, нам патрэбна распрацаваць гэту дэфініцыю, прапрацаваць яе з міжнароднымі юрыстамі і, што называецца, легалізировать ужо ў міжнародным праве. Гэта асобны пакет дакументаў, гэта асобная справа, гэта ўвогуле асобны юрыдычны аддзел, якой будзе працаваць выключна па пытанні гібрыднай акупацыі. З якой мэтай яны гэта зрабілі? Адзін з такіх самых простых варыянтаў, якой я вижу, гэта бабкі, таму што пад нож патрапілі не толькі СМІ, а пад нож патрапіла ўся публіка, якая сидзела на фінансаванні міжнародным. Зараз гэта фінансаванне на 90 дзён прыпынілі, аб чым яны шчыра сказалі, што сябры даражэнькія, мы будзем смактаць хер 90 дзён, таму што нам бабак ніхто не дасць. А без бабак яны працаваць не могуць, каб разумелі. Проста тэхнічна людзі не ўмеюць працаваць на ініцыятыве і зарабляць сваім розумам. Вось ім далі бабкі, сказалі гаўкнуць на ПАРЭ, што гэта не ваенная акупацыя. Але што тут цікава? У тым жа пасце, калі мы правальваемся ў цытату, мы бачым, што злачынцу Лукашэнка патрэбна пакараць. І я зноўку зазначыла ў сваім, гэта маніпуляцыя, таму што я ў сваім пасце зазначыла, што, таварышы, дык вы вызначыцеся, гэта не ваенная форма не ваенная акупацыя Расіяй, дык як у вас толькі, прабачце, плешывай зумкай можа быць вінаваты, калі вы самі вось на 2 сказы наверху пісалі пра тое, што Расія выкарыстоўвае неваенны спосаб акупацыі. У вас або когнітыўны дысананс, альбо вам не даплацілі за тое, што вам ужо дакладна распісалі тэксты, якія патрэбна. Вы ў ПАРЭ, на хвіліначку. Вы распісаліся ў тым, што вы ўвогуле ў гэтым пытанні нічога не разумееце. Вы нават не можаце ясна даць пазіцыю. У адным блоку вы кажаце, Расія неваенным шляхам акупіруе Беларусь, і літаральна праз 2 сказу я чытаю, што ва ўсім вінаваты Лукашэнка. Хуйло ні пры чым. Прекрасна. То бок
Гэта маніпуляцыі, сябры. Гэта зроблена наўмысна. Я зараз не абвінавачваю, што яны там неразумныя, што яны там памыліліся, яны не памыліліся. Гэта ўсё з адной мэтай. Ім патрэбна, па-першае, атрымаць фінансаванне хоць на нейкі праект, таму што яны там рэальна галодныя будуць зараз. Вось, і па-другое, ім крытычна важна, пакольку гэтая ўся публіка калісьці грымела і крычала, што они там хацят, як это, Госдура, да? Як на Расіі называецца, сябры, напішыце, гэтая фігня. Ну, Госдура, так? Хацеў там тапкам па трыбуне стучаць, яго туды не пусцілі. Вось гэты спадар з шарфікам на шыі, якой не дзеля таго, каб грэць яго шыю, а каб спыняць тое, што ў ім там такой другаснай пераработкі дзесьці не тым шляхам выходзіць, а праз рот. Адпаведна, мне падаецца, што у іх рэальна галадуха пачынаецца, ім патрэбны кейсы. Тое, што яны прапануюць, у іх не пракатвае, яны, ну, па факце зараз падмена паняцця гэта плюс-мінус той же самы праект, якой рухае Александр Лахвіч Навуковіч, але пад новым соусам. Ці атрымаецца ў іх гэта забраць, аджаць у Александра Лахвіча Навуковіча? Не, таму што нашы юрысты, і я, і мае паплечнікі, і мае, ну, паплечнікі я маю на ўвазе юрысты мае, мы там трымаем абарону вельмі моцную, таму што унікальны прадукт у нас на руках. На руках каардынацыйнай рады толькі прамова Александра Лахвіча Навуковіча. Куды мы прасунуліся, якія мы вызначылі дэфініцыі, якія мы планы працы распрацавалі, з якімі блокамі мы зараз працуем. Я не кажу, што гэта каардынацыйнай радзе не патрэбна. Ім гэта патрэбна. І мы гатовыя падзяліцца, калі гэта будзе выкарыстана ў інтарэсах Беларусі, а не ва ўласных кішэневых інтарэсах. Мы таму і не камуніцыруем з каардынацыйнай радай плотна, хаця мы працуем з чальцамі каардынацыйнай рады роўна з адной прычыны, таму што яны, як кацапы, ўсё крадуць. Вось яны зараз па факце скралі ініцыятыву, яны не могуць яе прасоўваць, таму што я адразу задаю пытанне, а што Павел Латушка галасаваў? Я не чапляю зараз да Павла Латушкі, ён там проста на фоткі сядзеў. Ну, каб вы разумелі, ён у мяне проста ў галаве тэхнічна адбіўся, таму што на фоткі сядзеў. Але я ведаю, што ён прасоўвае гэтую ініцыятыву. Ён у каардынацыйную раду падаў законапраект, рэзалюцыю, ён склаў прамову нейкую, што ён прасунуў вось па гэтым пытанні. Не ваенная акупацыя, гэта кім прыдумана ў каардынацыйнай радзе, хацела бы я спытаць. Вось чыя гэта ініцыятыва, хто яе зацвердзіў і хто яе вось з чальцоў каардынацыйнай рады падтрымаў галасаваннем, што вы можаце прэзентаваць як спікер каардынацыйнай рады такую вось такі тэзіс у парэ. Мне вельмі цікава. То бок хто вас упаўнаважыў замест зацверджанай гібриднай формы акупацыі казаць пра расійскую неваенную акупацыю. То бок, ну, мне проста цікава тэхнічна. Таму што калі я выязджаю на вялікія канферэнцыі, альбо гэта пасяджэнні, альбо гэта нейкія мерапрыемствы, дзе кожнае твоё слово фіксіруецца, калі я бы так памылілася, я так думаю, што я бы засталася без пасады генеральнага сакратара. Таму што калі я выязджаю, мне даюцца ясныя трактоўкі, наша пазіцыя, яна сагласоўваецца, мне не даюць ЦУ, таму што ў Ягена Вільскага тут класная пазіцыя будь сабой, але я заўсёды з ім сагласоўваю, якую лінію партыйную мы датрымліваемся, што я магу зрабіць, што я не магу зрабіць. Мы заўсёды ставім сабе задачы, то бок я павінна на выездзе атрымаць пэўны вынік сваёй працы і прывесці яе для каманды. З якой мэтай выязджалі на парэ чальцы каардынацыйнай рады, спікер, і там вы бачылі аж цэльны дэлегат, лідар фракцыі, для таго, каб прывесці тое, што не зацверджана каардынацыйнай радай, у мяне, як у юрыста, і я, калі бы была чальцом каардынацыйнай рады, я бы ў іх спытала, а вы каго зараз прагаварылі, прабачце, гэта чыя ініцыятыва? Гэта дзе мы, чальцы каардынацыйнай радзе, дэлегіравалі паўнаважанні свайму спікеру, каб яна казала пра расійскую неваенную акупацыю. Вось, канешне, чальцы каардынацыйнай рады да гэтага не даклупаюцца, але, шчыра кажу, я бы прычапілася, таму што
там шмат парушэнняў Коардынацыйнай рады. Калі вы мне ў каментарах пад відэа напішыце: Хелен, распавядзі, калі вы праігнаруеце, Хелен таксама праігнаруе і не будзе распавядаць пра парушэнні ў Коардынацыйнай радзе. Вось, таму што я не хэйчу іх, я не чапляюсь да іх. Гэта людзі, якія кажуць: мы хочам жыць па законе. Гаспадары, я з вамі вельмі салідарная, давайце жыць па законе. Вось бачыце, у мяне ламанулі актывісты кампутар, я пайшла па абсалютна прававым шляху з ім разам, падрыхтавала пакет дакументаў у адпаведнай структуры. І зараз мы будзем прыцягваць абсалютна легальна да адказнасці тых, хто чыніў злачынства. Вось я не ведаю па выніку, што атрымаецца, але я абяцаю, я дакладу ўсе свае сілы, усе свае рэсурсы, я пацягну ўсе мне даступныя інструменты, усіх, хто можа вырашаць гэтае пытанне, і гэтае пытанне, я спадзяюся, будзе вырашана на карысць нашага актывіста, якой на дадзены момант уже трактуецца як пастрадалы, скажем так, мякка кажучы. Вось, таму сачыце, яшчэ раз кажу, уважліва. Я, мабыць, зраблю асобны эфір, я падцягну туды пэўныя скрыны, падцягну пэўныя доказы гэтага ўсяго. Вось, Віталіку Вірусу перадам дакумент аналітычны, дзе я паказвала парушэнні Коардынацыйнай рады, таму што, сябры, праўда, у мяне фізічна няма на гэта, часу. І я проста не паспяваю, мне патрэбна займацца праектам. Дзякуй Богу, мне пашчасціла зараз, вось тая каманда юрыстаў, якая працуе, калі я напісала, што ў мяне актывіст, у мяне каманда, у мяне партыя, мне зараз патрэбна туда. Яны сказалі: окей, мы твой блок вазьмём, мы табе ўсё зробім. Яны мне план працы прапрацавалі, і я тут, дзякуй Богу, выдохнула, таму што пакуль я працавала з камандай, мае юрысты працавалі з маёй працай, паралельна сваёй працай, і мы па таймінгу паспелі зрабіць усё належнае ў даты, у тыя дэдлайны, якія мы самі сабе ставім, каб, ведаеце, гэта добры матыватар, калі ты ставіш сабе дэдлайн 2 дня, там, умоўна кажучы, то есть ты разумееш, што з гэтым дакументам патрэбна працаваць 6 гадзін, ты даеш сабе зазор на каву, на пабегаць, на паездзіць, і ты разумееш, што за 2 дня ты справішся. Бо праца па факце займае 6-8 гадзін, ты бярэш 2 сотняў, робіш за сотні, аддаеш, і ты такой, ты дэдлайн нармальна выканаў. Так што, так, мае паплечнікі перахапілі мяне, паплечнікі, калегі, не паплечнікі, паплечнікі у мяне ў партыі, калегі мае перахапілі ініцыятыву, зрабілі ўсё належна, і я ім вельмі за гэта удзячна. Вось, даражэнечкі, на сёння ўсё, гадзіну мы з вамі ў эфірчыку былі. Хацела падзяліцца з вамі добрымі навінамі, яны класныя, яны вельмі пазітыўныя. Хутка мы з прапарамі, з сцягамі на вуліцы, хутка мы пакажам нашу пазіцыю. Нашыя хлопцы ваююць, нашыя хлопцы працуюць, дзяўчаты працуюць, усе пры дзеле, ніхто не страдае фігнёй. Сёння раздала пару пігулак прэпарата прапіздон за тое, што нам пішуць, што вы ніфіга не робіце. Ну, вось я сёння выйшла у тым ліку паказаць, мы так не робім, што ўжо пад вечар, шчыра кажу, на твары ўся праца, што называецца. Вось, я вас люблю, дзякуй шчыра, што былі са мной. Распаўсюджвайце, будзем працаваць. Так, ёсць шмат цікавых праектаў. Я спадзяюся, мы атрымаем падтрымку. Я спадзяюся, што як мінімум на лайк мы ўжо напрацавалі. Адпаведна, я вас безумна люблю, вы моя энергія. Останнє. Слухайте, я хотіла розказати останню історію. Вона позитивна. Хоча вона почнеться дуже негативно. Але це українцям моїм. Я обіцяла, мабуть, я цей шматок і виріжу, тому що мені Олекса постійно каже: Олено, будь ласка, Хелен, постійно фіксуй, що відбувається, тому що це потрібно нашим, це потрібно українцям. Отже, українцям. Я вчора вийшла з лікарні в такому стані, розгубленому, але, знаєте, це була така мить, тому що я була з тьотєю, і ми одна на одну подивилися, ми такі, ну, типу, ми ж не панікуємо? Ні, ми не панікуємо. Тому що в нас прийшло КТ, вона дуже погана, Альошина, дуже погано. От просто я написала, що вона вкрай херове просто. В нього не працює шунт не витягує воду, вона в нього накопичується, у нас дуже велика кількість рідини, гідроцефалія, і воно все таке вже на КТ показує, що, ну, вже, скажімо так, варто чуть-чуть так собі в голові тримати, що історія ненормальна.
І я одразу почала дзвонити своїм лікарям, з ким ми працювали весь цей час, тому що нам потрібна консультація. І що мої лікарі сказали? Слухайте, от ларчик настільки просто відкривається, там, де знаєте, там я мала провалитися просто в якийсь такий відчай, тому що от перша така думка, коли вийшов лікар з цим КТ, почав його розшифровувати, нам казати, що гідроенцефалія, шунт не працює, все бла-бла-бла. Ми такі, блін, ми так розраховували на цей шунт довбаний, і як тепер ту воду спускати, фіг його знає. Отже, люди, дивіться, хто мене почує, в кого ситуація близька до нашої. В мене чудовий лікар є. Ми з ними консультуємося. Він мені на пальцях пояснив, як виводиться вода з організму. Зараз зима, вода виводиться через пар. В Альоші проблема була в тому, що ми, по-перше, після пневмонії, в нього дуже довго була пневмонія, майже 3 місяці, ми її викашлювали, і в нього постраждало дуже сильно легені. Тому я його дуже бережу, коли така похмура погода або дуже холодно. Я, коли зимно, його не виводжу на вулицю, тому що я боюсь, що він собі застудить легені і буде трындець. Бо як будь-яка хвороба, для нього вона дуже важка історія. Я його шкодувала. Я, його дошкодувалася до того, що замість того, щоб 3-4 години, там не 3-4, 2-3 години на вулиці з ним пробувати, ми були десь півгодини, годину. А інколи взагалі не виходило, тому що він, коли дощ, він спить. От зараз осінь була, ми виходили на вулицю, ми спали. І лікар нам сказав: Олена, легені не працювали, рідина не виводилася. Тому і КТ такий херовий, тому що ви перестали рухатися. Ви як залігли, як відмідь, що називається, і все. І ви лежите, він не рухається, в нього немає, пот не виділяється, в нього пар не виділяється через рот, в нього порушена система печінки, нирки, тобто він менше ходить в туалет, зрозуміло, він менше рухається, цей весь обмін організму, він заповільнився. Відповідно, куди рідині, де вона має в тебе зникнути? Він мені так і каже, куди вона має піти, коли він не рухається. Коротше, я не знаю, чи це такі, знаєте, панацея. Ну, по-перше, ми змінили ліки для нього, безумовно, щоб це швидше виводилося все. І по-друге, саме краще лікарство для нас зараз, самі кращі ліки насамперед, це просто гуляти по вулиці, просто тягатися, просто гуляти по вулиці. Можете собі таке уявити? Тому, українці, хто мене чує, в кого важка історія, в кого інколи подається, що все, от ти отримаєш на руки виники такі, що просто хочеться кричати від болю, тому що ти розумієш, що це близька тобі людина, ти його любиш, це твій всесвіт на сьогоднішній день, ти готова все віддати, всі гроші світу за нього, а в тебе така херня на руках. Так отже, паніку прибрали, дзвоніть своїм знайомим, обов'язково серед знайомих хтось знайдеться, якщо ви добра людина. Це я підкреслюю. Якщо ви добра людина, і до вас добре ставляться, вам обов'язково допоможуть. У мене купа моїх друзів, чудових, чарівних, які мені завжди допомагають. Я не встигла ввечері розмістити пост в Фейсбуці по темі, мені вже дзвонила мої подружки і казала, в тебе там все окей, все гаразд. Що з Альошею? Я кажу, все добре, я кажу, дівчата, нам просто тупо треба більше гуляти. Так що, будь ласка, ніякого відчаю, не набирайтеся тої дурної енергії, брудної енергії. Прибирайте це все, будьте на позитиві, тому що, чесно скажу, я такий важкий шлях пройшла, що я зараз все, що іде до мене з якимось мінімальним негативом, просто відверто, я настільки на сьогодні вільна людина з такими чудовими друзями, що я можу собі дозволити якусь чорнуху послати нахер і сказати все, іди звідси. Не потрібно в моєму оточенні цих чарівних світлих людей якесь гімно. Тому я собі таку поставила установку, що світ до світу, добро до добра, любов до любові, і мені це допомагає дуже. Нехай це для вас буде таким теж промінчиком, нехай це буде вашим мотиватором. Не здавайтеся. Ми будемо співчувати один одному, коли вже, що називається, як моя мама казала, над тобою кришку труни закривають. А все інше – це боротьба за життя. І ми можемо боротися. І я кажу, ще ранком в мене була така, знаєте, крапка екстремума на мінімумі. Я думала, що все, трындець, що робити? Що з тим шунт не працює, що мені, робити? Другий шунт ставити, це важка операція, це голова, це тріпанація, там, я не знаю, що там треба робити, вскривати його цілком. Я не переконана, що він другу операцію перенесе. Що мені робити? Подзвонити друзям, які тобі скажуть, Оленко, Люба, сонечко, просто ходи з ним більше по вулиці. Все, я вас обіймаю, я вас дуже сильно люблю. Нехай нам щастить. Живі Білорусь і слава Україні!